Сделал так, чтобы удобно было подлазить. Ну, да, конечно, а як тебе поставить колесо? Ну, блин, так, чтобы сосок был виден, наверное. Але на суседзі можна паспрабаваць, Суседзі для таго і патрэбны. каб эксперыментаваць. Ну. Да. Иди держи. Попробуй. Так иди прижми, Ну, что- не пойду. Так а как я потом залью туда? Надо два человека. Я зажигать не буду. Что я тебе буду рабіць? Ну так. Нажми туда. О, всё уже. А вы казалі электрычны, электрычны. Да. О, У меня руки не оторвут. та гэта чужы можна. О, гарыць, давай! Всё, пошло, пошло. Працуе, працуе. Лайфхакі з тыктоку паўтарайце заўжды. А давай банку нешта Давай, падпалім. не, надо растворить, что более такое взрывоопасное. А яно что-нибудь там зрабіла? Що? Вам спадабаўся такі эксперымент? Отлично. Батька сказал закопывать. Буду закопывать. Тень-тень. А покуль я закопываю, вы можете подписаться на мой телеграм-канал и Patreon. Засталося яшчэ трошкі. Ось ужо амаль і дазакапваў. Во я і закапаў тое, што раскапаў. І навошта я капаў? Незразумела, нават на Паўла. Паўля, ха-ха-ха. Толькі прыехаў да бацькі, ось ужо зноўку працую. Перарабляю плот на дровы. Вось у нас тут пераробка атрымоўваецца. Не, ну я думаю, што плот бы яшчэ, мабыць, пастаяў бы. Надзейная, здаецца, канструкцыя. Хіба не, напішыце ў каментарах. Ці што з гэтым хлебам адбылося? Калі ласка. Але цяпер у мяне ад гэтай крапівы Кандрата. Ніколі не любіў Кандрата крапіву. Ах, баляць, шчыпяць ногі. А! Не, ну вось гэта рэальная сістэма абароны. Хрен збяжыш. Я бачу, тут надзейна будавалі на вякі. Вы паглядзіце. Не, ну будаваў майстар, я бачу. На вякі. Вось і вакенца. А! Я знёс плот. І апёк ногі аб крапіву. А так не ад крапівы. Што мне цяпер рабіць, бацька? Бацьковіч. Я тут правяраю на надзейнасць твой хлеў. І штосьці ён не праходзіць покуль праверку. Ты думаешь? Так тут нормальная конструкция. Я вось так пакіну, добра? Вы маглі падумаць, Глебка, а можа яно зваліцца, можа яно небяспечнае, не турбуйцеся, бачыце? Мы дадалі дошку. Яна дадае бяспекі. Больше. Новы эксперымент. Выкарыстоўваем Ну, реклама. Рэкляма, так. Ну, будзеш там казаць, потым грошы занясеш. Я же снимаю всё подряд. Тут же бардак, мы еще сегодня должны будем убирать. Так я гэта і скажу, каб не глядзелі. Давай. Как налить? А, вот. Заливаем. М? Іду. О, гарыць, гарыць, што ты? А, не так горит, блин, как должно. У тебя загорелся. Он весь. О, сусед, ты задаволены? Лей воду, блядь! Сусед! Иди за водой, горит же ж колесо. Задаволены эксперыментам? Глеб, ты иди за водой колесо. Блядь, ну ты Та хай гарыць ужо. Принеси воды стоит. Добра, добра. Что он потухло? Уже потухло. Всё, О, не надо, уже потухло. Я сказал. Цяпер цісніце рукі. Всё, заходите еще. Шиномонтаж. А как было до этого? Таварыства з абмежанай адказнасцю «Шиномонтаж Кастусь». Нет, конечно. Нашел здорового или что? Смотри, без камеры, можно вот так вот ездить, блин. Угу. Найди рельсы только. Конечно. Все, давай поднимай. Тебе надо на шиномонтаж ехать. Я для тачки своей, ну, не для машины, для тачки, ездил на шиномонтаж, колесо перебулось, понял? Когда у меня пробило. У меня там камера, правда. Как у тебя без камеры это вообще появилось? Давай, бацька. Опа! Он, блядь, надо уже растянул его. О, всё. Здесь и был. Работа проведена. Проведена. Плохо. Как, блин, ну я поэтому 10. Это інавацыйныя тэхналогіі. Тебе скидку сделал 90%, еще возмущаешься. Ну, мы столькі паліва на вас выдатк, ну, вода, гэта ж всё грошы. Ну, Непорядок. Ущерб. Еще и страх. Ну, Ущерб. Мой, Ущерб. испуг. Ущерб. Как мне лечить теперь после того, что ты не выключил, блин? Ну, так, а вот, Оно уехало само. А вот у меня что ущерб? Какой у тебя ущерб? Ну, У тебя ну, что колесо не на этом накачано. мопеде, кроме тебя, ничего ущербного нету. Нет, вот именно что есть. Да. Что ущерб? Все. До свидания. Что, до свидания, качай. Чем, блядь? Чем хочешь. Знаете, ты уже просто разбил уже эту камеру, покрышку уже менять надо. Ты Ну. менял ее вообще хоть раз? Яна там абгарэла, это што? Ты что не менял никогда Что не покрышку? стояли ж мне там меньше. А, ты Малые колеса стояли. поменял полностью? Я покрышки поменял. Всё. Покуль я у бацькі гародам займаюся, вунь туды цыбульку панасаджваў. Там ака нейкія буслы лётаюць. О, якія яны. Вы бачыце, там яшчэ адзін недзе лётае. А халадзіць вас. Шашлык, который я когда-либо ел. Заходите ў наш хлеў. Зачем? Ось. Картошка. Так мы ставімся Козлы да без спадчыны ЮНЕСКО. Ё-моё. Ужо Это частку- печку надо было топить, короче, в баню. Дрова сухие нужны были. Разбирали стены. Потрошки вырубали. Я Сашу попросил, я тогда, когда болел, Баню растопить. говорю, просто надо котел было затопить. Где дрова сухие? Я говорю, пила там. Пошел, короче, вырезал тут окно, блин, с той стороны. И постепенно вот теперь уже навесом сарай. Ну, я хочу разобрать его полностью вообще. Ну вот у тебя вон там вот самая такая солидная штука стоит. Выкарыстоўвае знаёмых, каб рабілі незнаёмую працу. Вось гэта я разумею бізнес-падыход. А я, як ягоны сын, зараз раблю знаёмую працу, нацягваю плёнку. А ці нацягвалі вас? Напішыце ў каментарах. Эр-эр-эр. Паглядзіце, будзем рабіць шашлычкі. Оу, yes. Поехал. Новенький. Обязательно развлекательно-поощрительная программа для пациентов трудотерапии. Куды ён едзе? Мне кажется, что он что-то попутал. Всё, а ён паехаў уже да суседа. Там собака, если что. Так і згубіўся турыст. Пациент. Это развлекательно-поощрительная программа для пациентов. І зноў паехаў кудысь. Ну що з ім паробіш? А мы тут з бацькам шашлычкі робім, так? Так? Да? А там штосьці хмары рушаць. А бацька ў нашым гіпермаркеце набірае салаты. Оу. І цыбульку. Бацька, турыст усё яшчэ не вярнуўся. Не звернулся? Не. Уже навернулся? Можа, ён падумаў, што можа да ігумена даехаць. Уже навернулся? Хто яго ведае? Крыхні гей! Ай! Гей! Гей! Пошли паглядзім. Можа, ён там. Можа, ён у канаву трапіў. Ось яна, пампейская печ. Оу, yes. Як гарыць. Які комін. Нам бацька прыгатаваў хлебу. Смачна выглядае. Я не так приварил. Оно должно было туда отодвигаться. Ладно. Сцепление медленно. Медленно. Ну, тут же опасно. Особенно левый поворот опасно. Да, я хотел так же. Блин, получается, ногу можно поднимать, да? Ну, может и может. Нажимай до конца. Распрямила. Медленно. А потом тормози. Сцепление выше. Бацькіна сядзіба, нават з турыста зробім трактарыста. Так. Толькі што я тут, конечно, такое. Вы чуеце? Яно там. Яно недзе тутака. Поставлю широкі. Дзе ты? Во! Велізарная істота. Кракадайл. Глядзіце, які. Кракадайл. Глядзіце. Шо ты, кракадайл, заблытаўся? Я табе дапамагу. Які актыўны, такіх актыўных я яшчэ не бачыў. Беларускі кракадыл. Всё, мы ўжо вывозім турыста. Пачынаем саджаць вінаград. Оу, yes. А у нас тут вось гэткая прыгажосць. Вось я тамака ў цяпліцы далучыў вось гэты шланг. І тут така, бачыце, вода. І гэта будзе кропельны паліў. Кропелькі будуць кроп-кроп і вось так. Угу. Звычайнае жыццё беларусаў: робіцца піца ў пампейскай пячы, покуль рушыць навальніца. Ха-ха-ха. Нет, я что, голый? Ну, гэта самае то для патрэб. Цяні живот. Вось. Мы тут гатуем нашу вясковую піцу. Скажы что-нибудь сваім платным падпісантам. Исконно белорусская пицца, вельмі смачная. Oh yes, пампейская печ. Там горача. Ух. Там не горача.